Старонкі гартаем, казкі чытаем. Беларуская народная казка «Сава і дзяцел». Не паспела яшчэ і развіднецца як след, а дзяцел Тук-Тукавіч ужо ўхапіўся за работу. Ён так забарабаніў па старой хвоі, ажно рэха пайшло па ўсім лесе. У гэты час суседка яго, сава, неразумная галава, толькі пачынала укладвацца спаць. Тук-тук, стук-стук-стук. Раптам пачула яна вясёлую дзятлаву песню. Высунула сава галаву з дупла. Ці маеш ты розум, шаноўны Тук-Туковіч? Перастань грымець над самым вухам. Дай спакойна паспаць. Хм, здзівіўся дзяцел. Хто ж гэта спіць сярод белага дня? Як хто? Лыпнула сваімі круглымі вачыма сава, неразумная галава. Усе мае сваякі, усе совы і пугачы спяць толькі ўдзень. А ўночы што вы робіце? Лятаем, здабычы шукаем. Гэта толькі ты і ўсе твае сваякі жывуць па-дурному. Уночы спяць, а ўдзень яду здабываюць. Не, кажа дзяцел, як сабе хочаш, а я ўночы не магу лятаць. Чаму? Запыталася сава. Бо ўночы цёмна, нічога не відаць. Няпраўда, адказала сава. Гэта ўдзень цёмна, а ўночы светла. Не, гэта ўдзень светла, а ўночы цёмна. Не згадзіўся дзяцел. Хіба ж ты не бачыш, што ўдзень сонейка свеціць, а ўночы не? Якое там яшчэ сонейка ты выдумаў? Яго няма на свеце. Як жа няма? Што ты пляцеш? А я не бачу яго, значыць, няма, кажу табе. Не здаецца сава. Ат, гаварыць з табою, што ваду ў ступе таўчы, сказаў дзяцел і яшчэ мацней забарабаніў па дрэве. Калі ты адна не бачыш сонца, дык думаеш, што і ўсе такія слепакі на свеце жывуць. Ну, пачакай жа, узлавалася сава, неразумная галава. Я табе адпомшчу. Мінуў дзень, настала ноч. Усе дзятлавы сваякі моцна заснулі. Заснуў і дзяцел Тук-Туковіч. Навокал было так ціха, і сон да нашага дзятла пасля працоўнага дня прыйшоў такі салодкі, што яму нават жукі-караеды перасталі сніцца. І раптам сярод начной цішыні нехта моцна загаласіў: Куга, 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 а потым зарагатаў: Ха-ха-ха, гу-гу-гу. Прахапіўся дзяцел Тук-Туковіч, дрыжыць ад страху. Хто ж гэта пужае яго? Працёр вочы, прыгледзеўся, аж бачыць: сава, неразумная галава, сядзіць на суку і рагоча на ўвесь лес. Тфу, каб цябе, плюнуў дзяцел. Знайшла час рагатаць, ідзі спаць. Не, кажа сава, спаць уночы я не магу. Буду спяваць, цябе і тваіх сваякоў пужаць. Ну і песня ж у цябе, паморшчыўся дзяцел. Ад такой песні здурнець можна. Ха-ха-ха, гу-гу-гу, яшчэ мацней зарагатала сава. Ёй адказалі гэткаю ж песняю ўсе яе сваякі. Пачакай жа ты, лупавокая, прыгразіў дзяцел саве. Заўтра я табе адплачу. І праўда, назаўтра пачалося тое ж самае. Цэлы дзень дзяцел барабаніў па старой хвоі і не даваў спаць саве. Затое потым сава усю ноч галасіла і рагатала, дзятла пужала. І так у іх пайшло дзень пры дні, ноч пры ночы, ні дзяцел, ні сава з таго часу не могуць спаць спакойна.